Лукашенко ляціць да Пуціна на парад. Але ці не прыляціць па гэтым парадзе? Пабедабесія на маршы, зняцце бану з беларускіх спартоўцаў і джентльменская дамоўленасць айчынных таксістаў. Пра гэта ды іншае ў кароткім выданні навінаў пятніцы 8 траўня на Белсаце. Пачынаем. Напярэдадні 9 траўня Лукашенко з традыцыйным візітам у Крамлі. Ужо сёння ў яго запланаваная сустрэча з Пуціным на святочнай вячэры, а заўтра Лукашенко стане адным з лічаных віп-гасцёў параду на Краснай плошчы. Акрамя Лукашэнкі ў Маскву на гэтыя дні прыедуць прэзідэнт Лаосу і вярхоўны кіраўнік Малайзіі, прэзідэнты непрызнаных Абхазіі і Паўднёвай Асетіі і лідар Рэспублікі Сербскай аўтаноміі ў складзе Босніі і Герцагавіны. Будзе з візітам у расійскай сталіцы і прэм'ер Славаччыны Роберт Фіцо, але ён ужо паведаміў, што абмяжуецца асабістымі перамовамі з Пуціным і на парад не пойдзе. Тым часам прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі выказаў здзіўленне жаданням прадстаўнікоў некаторых краінаў прысутнічаць на парадзе ў Маскве. Асабліва з улікам таго, што Расія праігнаравала ініцыяваны Кіевам рэжым цішыні 6 траўня і працягнула абстрэлы Украіны. 9 траўня ў Менску пройдзе без бессмяротнага палка. Правесці прарасійскім актывістам акцыю не дазволілі ў гарвыканкаме. Пра гэта аргкамітэт паведаміў у адмысловым пабліку УКонтакце. Замест шэсця арганізатары заклікаюць усіх ахвотных сабрацца з партрэтамі родных удзельнікаў вайны каля дому-музею першага з'езду РСДРП. Летась менскія ўлады таксама не дазволілі правесці бессмяротны полк асобна. Актывістаў тады заклікалі далучыцца да аб'яднанага шэсця агульнай акцыі «Беларусь памятае». Апошнім разам прарасійскія актывісты ішлі па сталіцы з партрэтамі ў 2022. Затое бессмяротны полк пройдзе на базе мужчынскага падворку свята-елісаветінскага манастыра ў вёсцы Лысая гара. Святыня вядомая прасоўваннем ідэяў расейскага свету. Штогод адзначае дзень перамогі мілітарызаванымі паказамі. Аднак сёлета выезд на свята салдатам дазволілі толькі без зброі, паведамляе хрысціянская візія. Нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі разлічвае на хуткае, поўнае вяртанне айчынных спартоўцаў да спаборніцтваў ва ўсіх дысцыплінах. Спадзеў выказалі пасля учорашняй пастановы выканкаму міжнароднага алімпійскага камітэту зняць усе абмежавальныя рэкамендацыі. Ад усёй беларускай спартовай грамадскасці мы выказваем падзяку прэзідэнту МАК Керсці Ковентры за ўзважаную і прынцыповую пазіцыю. Разлічваем, што пастанова міжнароднага алімпійскага камітэту стане вызначальным арыенцірам для міжнародных спартовых федэрацыяў, якія ў найкарайцейшыя тэрміны скасуюць усе абмежаванні ў дачыненні беларускіх атлетаў ва ўсіх відах спорту. Рэкамендацыі МАК датычна беларускіх спартоўцаў і камандаў для міжнародных федэрацыяў з розных відаў спорту дзеялі з 2022 года. У арганізацыі падкрэслілі, што прадстаўнікі Беларусі ўжо ўдзельнічалі ў алімпіядах 2024 і 2026 гадоў у нейтральным статусе, і гэты досвед прызнаны паспяховым. Пры гэтым рэкамендацыі і абмежаванні ў дачыненні расійскіх спартоўцаў пакінулі без зменаў. Аднак пастанова МАК не азначае аўтаматычнага зняцця бану з беларускага спорту. Яна носіць рэкамендацыйны характар. Фінальнае рашэнне за міжнароднымі федэрацыямі ў кожным відзе спорту. Некаторыя і да таго пачалі актыўна вяртаць у спаборніцтвы прадстаўнікоў Беларусі і нават краіны-агрэсаркі. У пераходзе станцыі сталічнага метрапалітэну плошча Леніна, які вядзе да чыгуначнага вакзалу, заважылі абвал вялікай участку столі, тынкоўкі і кавалкаў бетону. Аднак рамонтнікі запэўніваюць, нічога надзвычайнага не адбылося. Абвал, маўляў, кантраляваны. На прадпрыемстве «Гораўтамост» паведамілі дзяржаўнаму агенцтву «Мінск-Новасці», што праводзяць цяпер рамонтныя працы ўваходных групаў падземнага пераходу. Быў заважаны праблемны ўчастак і яго вырашылі дэмантаваць. Да канца месяца рамонт у пераходзе скончаць, столь адновяць і пафарбуюць, запэўнілі ў прадпрыемстве. Смецце на пляжах, на жаль, не рэдкасць пасля масавага адпачынку людзей у гэтых зонах. Аднак знаходзяць там і больш шокавыя рэчы. Гэтак на барысаўскім пляжы ў грамадскай прыбіральні знайшлі мёртвых курэй. Пра гэта выданню «Менская праўда» распавялі ў раённай арганізацыі таварыства выратавання на водах. Паводле адмыслоўцаў, спачатку на жудасны пах вакол прыбіральні на пляжы паскардзіліся людзі. Выклікалі асенізатараў, якія знайшлі ў выграбной яме мёртвых птушак. У ТВ-ВОД адзначылі, што дзверы былі зачыненыя звонку, таму самі куры зайсці ў прыбіральню не маглі. Іх або завабілі раскіданымі прысмакамі, або скінулі ўжо нежывых.
Пры гэтым, што раней ратаўнікі знайшлі ў той жа прыбіральні мёртвага сабаку. Цяпер у раённай арганізацыі ТВ-ВОД абмяркоўваюць усталяванне камераў відэаназірання, ды не выключаюць, што звернуцца ў міліцыю. Таксі з прымальнай цаной нават у непагадзь. Найбуйнейшыя сервісы на гэтым рынку ў Беларусі паабяцалі абмяжоўваць рост цэнаў у перыяды павышанага попыту. Адпаведнае пагадненне з асноўнымі дыспетчарамі падпісала Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Гаворка пра сервісы Яндекс.Гоу, А1 таксі і таксі 152. Паводле марк, гэтыя кампаніі займаюць больш за 90% дыспетчарскіх паслугаў на рынку. Падпісаны імі дакумент прадугледжвае гэтак званыя сацыяльна адказныя паводзіны. У першую чаргу ён датычыць сітуацыяў, калі попыт на таксі рэзка павялічваецца і паездкі растуць у цане. Напрыклад, падчас моцных дажджоў і снегападаў або ў святочныя дні. Сервісы цяпер абавязаюцца не павышаць цану большым утрая у параўнанні са звычайнымі тарыфамі. За выключэннем, напрыклад, вельмі кароткіх паездак. Акрамя таго, кампаніі мусяць павялічыць колькасць машынаў на лініі ў гадзіны пік. Харкаўскі апеляцыйны суд пакінуў пад вартай беларускага добраахвотніка Александра Красоўскага з пазыўным «Жарар». Былы камандзіра падраздзялення ЗСУ «Тур» амаль 2 месяцы ў СІЗА. Яго вінавацяць у самавольным пакіданні часткі і незахованым захоўванні зброі. Самого Красоўскага на паседжанні не было. Ягоная жонка Кацярына распавяла Белсату, што пастанову прынялі за некалькі гадзінаў да суда. Абарона добраахвотніка лічыць справу сфабрыкаваную. Між іншага, адвакаты зазначылі, што зброя, знойдзеная ў сутарэнні дому беларуса, належыць іншаму украінскаму вайскоўцу. Што да аргументаў за адмену ўтрымання Красоўскага ў СІЗА, то абарона звярнула ўвагу на тое, што ён іншаземец і добраахвотна ваюе за Украіну, а ягоная жонка цяпер вымушаная сама забяспечваць сям'ю і даглядаць трохгадовую дачку, якая мае інваліднасць. Пазіцыя ж пракурора палягала ў тым, што патрэбны час на дасудовае расследаванне і вывучэнне матэрыялаў. Наступнае паседжанне ў справе беларуса прызначанае на 12 траўня. Скандал вакол вяртання расійскіх прадстаўнікоў і беларуская незалежная экспазіцыя. У Венецыі для шырокай грамадскасці адкрываецца 61-я біенале. На месцы найбуйнейшай арт-падзеі свету ўжо некалькі дзён працуе моя калега Наста Пешанькова, якая паспела пабачыць закрытыя паказы і цяпер з намі на сувязі. Наста, табе слова. Вітаю, студыя. Мы ў Венецыі, дзе ўжо адкрываюцца першыя павільёны 61-й венецыянскай біеналі. Тэма біеналі гэтага года ў мінорных танах пра меланхолію, памяць і ўнутранае перажыванне крызіснага часу. Беларусь сёлета прадстаўленая на біеналі як незалежны праект у царкве Сан-Джавані Евангеліста. Экспазіцыя аб'ядноўвае працы мастакоў Уладзіміра Цэслера і Сергея Грыневіча, арганную 20-хвілінную кампазіцыю кампазітаркі Вольгі Падгайскай, а таксама інсталяцыю забароненых кніжак, якую падрыхтаваў Мікалай Халезін. Праект курыруе Даніэла Каляда, і для беларускай культурнай сцэны гэта магчымасць зноў гучаць у Еўропе, нават без афіцыйнага дзяржаўнага павільёна. Паглядзець беларускую выставу можна да 22 лістапада. Наста Пешанькова з Венецыі спецыяльна для Белсату. Больш падрабязна пра падзеі дня распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на сацсеткі «Белсату», стаўце лайк і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».